У гады Вялікай айчыннай вайны беларускія кінадакументалісты ў ліку першых здымалі фронтавыя рэпартажы, стваралі партызанскі кіналетапіс рэспублікі. Уключаныя ў кінагрупы розных фронтоў ваенныя кінааператары сталі аўтарамі многіх кінарэпартажаў з месцаў баявых дзеянняў. Іх галоўнай зброяй была камера. У кінахранікёраў была асаблівая, вельмі важная задача – захаваць на стужцы увесь боль, велізарныя намаганні і мужнасць савецкага народа. У нас в выставке вы можете ознакомиться с биографией данных кинооператоров военных. Рейзман, Венерович, Беров, Сухова, которая погибла, будучи в партизанском окружении. Ее кадры сумели спасти такие коллеги, как Беров, который находился с ней рядом, Венерович. Они фактически, я так полагаю, что они спасли эти кадры, и потом они легли в основу знаменитого полнометражного фильма «Освобождение Советской Беларуси», который вышел на экраны в 1944 году. На выставе знаходзіцца тэлефон. Калі набраць адну з лічбаў, то можна пачуць цікавую інфармацыю ў трубцы. Напрыклад, паведамленне Саўінформбюро аб вызваленні Мінска, успаміны фронтавога кінааператара Атыліі Рейзман і Іосіфа Венеровича. Таксама ў зале размешчаны экран, на якім можна пабачыць дакументальныя кадры, знятыя военными операторами. Здесь мы видим зачастую кадры касательно размещения партизан, то есть отдельные кинооператоры, например, Сухова или Беров, или тоже Венерович, они помимо того, что на линии фронта снимали кадры, они еще и снимали кадры в партизанском расположении. На выставе по той бок кінахронікі таксама можна пабачыць копіі ўзнагародных лістоў кінааператараў.